Вітаю вас, новы выпуск пара. Самае важнае, што я хочу сказаць у гэтым відэа, у Беларусі адбудуцца падзеі, якіх яшчэ ніколі не было ў нашай найноўшай гісторыі. Сталыя гледачы пары ведаюць пра мае часам апакаліптычнае бачанне сцэнароў у Беларусі, вось такую аналітыку, магчымасць вайны ў Беларусі, так? Міжусобіцы ў вертыкалі. Правільна казаць не ў вертыкалі, а паміж лукашэнкаўцамі, шчырымі адданымі Лукашэнку, і пра крамлёўскай хунтай сілавікоў, якую спецыяльна паставілі, арганізавалі ў Беларусі, каб абрэзаць для Лукашэнкі спробы манеўру на захад. І гэты канфлікт ён быў ужо даўно, ад моманту забойства Макея. Ужо тады здавалася здарыцца эскалацыя, так? І галовы паляцяць, таму што гутарка не проста кагосьці з пасады скінуць. Гутарка, што будуць забойствы, смерці, рэальная крывавая вайнушка. Но это было як пажар на тарфяніку, а зараз разгарыцца па поўнай праграме. І такая дробная дэталь нязначная, якая сведчыць, што раскрушваецца гэтая эскалацыя, арышт Бондаравай. Здавалася б, супрацоўніца сауны, нейкая там правакатарша. Но яна была пад дахам гэтых пракрамлёўскіх сілавікоў. Яе баяліся шапаць. Баяліся, бо чапаць такіх людзей, як Бондараву, это азначае спроба манеўру на захад. І рызыка ліквідацыі для Лукашэнкі. Яна ўжо не толькі фестывалі забараняла, і русіфікавала аб'явы ў транспарце і гэтак далей, а яна ж пачала ўжо абражаць чальцоў сям'і Лукашэнкі, прамацвалі межы магчымага. І все, далі 13 сутак, і гэтая нязначная дэталь сведчыць пра эскалацыю. А яшчэ гэтая эскалацыя непазбежная, з-за геапалітычнага фактара. Так складаюцца абставіны. І ў гэтым відэа я хочу вам патлумачыць, што будзе, і механізмы, чаму гэтая эскалацыя адбудзецца. Чаму адбудзецца крывавая міжусобіца. Ключавое пытанне, хто ўвогуле ў Беларусі шэф? Хто кіруе працэсамі, ключавымі працэсамі, а час вайсковы? Ці з'яўляецца Лукашенко дыктатарам? Вось гэтым тонкім пытаннем быў прысвечаны выпуск маёй новай праграмы «Карані праблемаў» на тэлеканале Белсат. Там дынамічная праграма зараз набірае праглядаў. У ёй прынялі ўдзел, я лічу, топ-аналітык, гісторык Яўген Красулін і Ірына Шчасная, якую многія лічаць, што яна актывістка, экс-палітвязень, але насамрэч мала хто ведае, што яна палітолог па адукацыі, і яна медыйная дзяячка ў сферы контрпрапаганды, там на яе тэлеграм-каналах былі сотні тысяч людзей у свой час. Дасведчаная асоба. Раю паглядзець выпуск адразу ў апісанні пад гэтым відэа. Там шмат цікавага, там, дарэчы, гістарычны сюжэт супаставілі падзеі 20-го стагоддзя ў Беларусі і вакол Беларусі. Сёння мы у нейкім сэнсе назіраем паўторы перспектывы для Беларусі. Такім вось людзям эмацыйным, можа, лепш гэты сюжэт увогуле не глядзець. Перспектывы так сабе. Але вось маё меркаванне, што Лукашенко ўвогуле ўжо не дыктатар. Як мінімум, у лепшым для яго выпадку ў Беларусі сітуацыя двоеўладдзя. Вось Красулін са мной быў не згодны. А сітуацыя вельмі простая. Глядзіце за маім ланцужком. Да інаўгурацыі была ягоная паездка ў Маскву. Вы, напэўна, все ведаеце. Жудасная паездка для Лукашэнкі. Проста яго там прынізілі, з яго здзекаваліся. Я нават не выступ, дзе губернатары выступаюць у Савеце Федэрацыі. Помніце відэа з Лаўровым? Я ўжо тут не буду вставляць там урэзкі, так што прыйшоў на мерапрыемства, дзе Лукашенко выступаў, нафиг сюда вообще пришел? Вот это Лаўроў з конскай рожай, да, вот это публічна заяўляе. Это ўжо якое стаўленне да Лукашэнкі, як да нейка крамлёўскага халуя, публічнае, зневажальнае. Падсадзілі прапагандыстку лукашэнкаўскую, задай Пуціну пытанне, там перамовы пра мір, переговоры, место в них Беларусі. Путін просто дурніцу з яе зрабіў, кажаш. Я не понял вашего вопроса. Вот такія зневажальныя паводзіны. Самае важнае, грошай не даюць. Ён жа за грашыма паехаў. Дайце хаця б у выглядзе крэдыта пад будаўніцтва другой АЭС. Адмовілі? Нічога няма. Кашмарная паездка. Вярнуўшыся, ён сустрэўся тут жа з новым прэм'ерам Турчыным, з Рыжынковым. І, ведаеце, проста наратывы такія, што ў іх вялікія праблемы. Патрэбна дыверсіфікацыя экспарта на захад. А для гэтага патрэбна пацяпленне адносінаў з захадам. А чаму? А таму што відавочна,
Вельмі сур'ёзныя праблемы наперадзе. Я молчу про аннексію, про это не казалі. У расейцаў канкрэтны план анексаваць Беларусь, каб не было ніякой Беларусі, каб была Беларусія і ў складзе Расійскай Федэрацыі, так? Каб увогуле не было ніякіх беларусаў, крый Божа, мовы беларускай, каб зрабіць з намі тое самае, што вось яны зрабілі з башкортамі, напрыклад, так? Ці чукчамі. Абсалютна іхны імперскі план. А другое экономика, это больше такая короткотерминовая перспектива, ці больш короткая перспектива. На 70% привязаны экспорт под Россию. Так, сёння режим выживае за кошт поставок для вайсково-прамысловага комплексу и за кошт, нават нафту продаюць, нафтопродукты продаюць у Россию. Но это ж гучала б як анекдот пару гадоў таму. Украінцы лупяць по нафтазаводах расійскіх, ну ось у іх ёсць неабходнасць. Авіацыйнае паліва робіцца на мазырскім нафтаперапрацоўчым завозе, на Новополацкім таксама. Увогуле бензін, саляру робяць і туды пастаўляюць. Украінцы па беларускіх гэтых прадпрыемствах не б'юць. І можна на гэтым зарабляць. Калі замарозка вайны, все это будзе проста не патрэбна альбо патрэбна ў меншых аб'ёмах, і гэта можа быць такое крутое піке, поўны абвал, а тут санкцыі. Адносінаў з захадам няма, эканамічная катастрофа, разруха просто сапраўдная і канец. І вось яны гавораць пра дыверсіфікацыю экспарта на захад, пацяпленне. Но захад даўно бы і не супраць на гэта пайсці. Ну выставілі ўмовы, здавалася простыя ўмовы. Палякі выставілі. Выпусціце Андрэя Пачобута. Што тут такога, здавалася б? Ну выпусцяць яны Пачобута. Многія на это ўвагі не звернуць. І перамовы веліся і нібыта дамовіліся, не выпускаюць. Штосьці і хтосьці не дае Лукашэнку рэалізаваць гэтую задуму. Палітвязні, пацяпленне рэпрэсіўнага клімата. Ну колькі можна, но электаральны цыкл скончыўся. Выпускайце палітвязняў. Амерыканцы такое пытанне Лукашэнку задавалі. Ды яны ўжо былі гатовыя, прынамсі, такую значную частку палітвязняў выпусціць у 2021 годзе. Былі спісы адпаведныя васкрасенскага, пададзеныя Лукашэнку на візіраванне, ўжо збіраліся выпускаць. Штосьці ці хтосьці не дазволілі Лукашэнку гэтага зрабіць, ён проста гэтага не можа. А потым і смерць Макея, які падтрымліваў эту ідэю, выпуск палітвязняў, пацяпленне адносінаў з захадам, рэпрэсіўны клімат, лейцы тут так моцна не нацягваць. Знішчылі Макея. Хто гэта зрабіў? Хто не дае Лукашэнку ісці на манеўры? Пасля 2020 года Крэмль арганізаваў такую сілавую структуру ў Беларусі на ключавыя пасады. У ключавыя ведомствы і структуры паставілі сваіх адданых людзей. Асноўных персанажаў мы ведаем прозвішчы. І вы, напэўна, ведаеце. Кіраўнік Рады бяспекі Вальфовіч, кіраўнік унутраных войскаў Мікалай Карпенкоў, які, я лічу, больш статусная асоба, так, ось у гэтай іерархіі, насамрэч больш важная, чым кіраўнік МУС Кубракоў, напрыклад, так. Муравейка, кіраўнік Генштаба з левай разьбой, які там збіраецца да Кёнігсберга прабіваць калідор. Ну, я так разумею, што і Віктор Хрэнін таксама з імі ў адной кампаніі, і я думаю, што не толькі пытанні па генпракурору Шведу, пытанні Гара, это кіраўнік следчага камітэта, толькі на фізіяномію паглядзіце. Я не ведаю, это вот гіпотэзы, но па асноўных персанажах это проста відавочныя рэчы. Яны былі пастаўленыя для таго, каб не даваць Лукашэнку здзяйсняць манеўры на захад у гэтай вось вайсковай сітуацыі, таму што вельмі важны беларускі плацдарм, і Беларусь вельмі важная для Крамля, гэта наканечнік крамлёўскай агрэсіі, так? І Лукашенко нічога з імі не можа зрабіць. Ён можа тасаваць. Кіраўніка Нацбанка, вот туды Галоўчынку паставілі, Калаўра прыбралі. Ён можа прэм'ер-міністраў мяняць, кіраўнікоў райвыканкамаў. Вот это все эканоміка, номенклатура. Сілавікамі ён нічога не можа зрабіць з 2020 года фактычна. Ну, Муравейку там пазней прызначылі. Знялі Гулевіча, які больш-менш прыстойна сябе павёў, калі вайна пачалася, калі напалі на Украіну з беларускай тэрыторыі, палічылі ненадзейны чалавек, паставілі вось гэтага. Вот такая сітуацыя. І калі забілі Макея, это што, лістапад 22 года, это быў сігнал,
Ты тут не спрабуй маневры на захад, Александр Григорович, рабіць, з табой будзе тое ж самае. І я думаў, што ўжо тады пачнецца вот это вось сутыкненне крывавае ў Беларусі. Гэтага не здарылася, таму што такая была вось нестабільная сітуацыя, вайна, незразумела, як бы это павярнуўся. Ніхто не хацеў рабіць рэзкіх рухаў. Чарга да Беларусі, да ролі Беларусі не дайшла, а зараз яна даходзіць. І ў першую чаргу з-за геапалітычных прычынаў. Спадзяюся, я патлумачыў, чаму Лукашенка падае знакі захаду, хоць у яго не атрымліваецца нейкім чынам тут дзейнічаць, абразаюць яму манеўры, так, зразаюць куты. Чаму ён апелюе да Трампа, прабіваецца? Пакуль што это марныя спробы. І для нас это не вельмі добра, што зараз, калі лёс Беларусі вырашаецца, так Беларусі можа не стаць, што ў яго это не атрымліваецца. Другое пытанне. Чаму вот эта міжусобіца адбудзецца паміж лукашэнкаўцамі і паміж прадстаўнікамі этой пракрамлёўскай вайсковай хунты? Чаму гэты час зараз вось наспявае, хутка это адбудзецца з-за геапалітычных прычын, з-за вось гэтых перамоваў, так, як вот гэты перамоўны працэс па ўкраіне будзе працягвацца. Ужо можам зрабіць папярэднія высновы, таксама мне задавалі пытанні, ці не расчараваўся я ў Трампе. Я не зашароўваўся, па-першае. Я ведаю, што папярэдняя адміністрацыя, левая, так, Байден там і ягоныя паплечнікі, поўны ноль для нас. Толькі пагаршэнне сітуацыі. А з гэтымі маглі быць нейкія шансы. На жаль, пакуль сітуацыя разгортваецца па горшым сцэнары. Не па найгоршым яго не будзе, а па горшым сцэнары. І Беларусі это вельмі тычыцца. От зноў-такі сашыце зараз за ланцужком маіх думак. У чым праблема гэтага перамоўнага працэса? Увогуле, калі да ўлады левакоў змянілі радыкальныя капіталісты, я так это назову, людзі, якія думаюць, што яны проста каралі гэтага свету, вырашаюць лёсы планеты, недаацэньваюць сітуацыю, недаацэньваюць значнасць нашага рэгіёна, скачуць па вярхах, і Блізкі ўсход, і, значыцца, і Сірыя, Украіна, там трэба пільны тэрміновы вынік. А расейцы, яны засяроджаныя на Украіне, пераважна, так. Яны спрытныя ў вядзенні перамоваў, у зацягванні. Яны змаглі прапіхнуць у групу перамоўшчыкаў амерыканскую сваю агентуру ФСБшную. Хто такі Стив Вітков, так? Павінен быў прадстаўніком па Украіне курыраваць гэтыя перамовы, павінен быў гэтым займацца генерал Келах, а гэтым займаецца ўжо Вітков. І я ўпершыню эту версію пачуў ад украінскага аналітыка Демчанкі пра то, што это агент ФСБ. І што ён бізнес-партнёр такога Леонарда Блаватніка, гэта адэсіт па нараджэнні, бізнесовец, які там вядзе бізнесы ў Брытаніі і ў ЗША, і мае справу, вядзе гэтыя бізнесы з Абрамовічам, з Фрыдманам, з Патрушевымі, з такімі асобамі, звязанымі з ФСБ. І гэтага Блаватніка называюць кашельком расійскіх спецслужбаў. Не беспадстаўна, калі ты з Абрамовічам маеш справы, ты звязаны з ФСБ, так ці інакш. І вось аказалася, што это Вітков паглядзеў у інтэрнэце. Бізнес-партнёр Блаватніка. Разам яны там жылыя кварталы будавалі ў Майамі. Слухайце, это проста неймаверна. Агент ФСБ ў камандзе перамоўшчыкаў Трампа. І што здзіўляцца, як ідуць гэтыя перамовы. Это неверагодна проста. Вырашылі, столькі прайшло раундаў, значыцца, вырашылі праблему з суднаплаўствам у Чорным моры. Дык Чорнае мора — это там, дзе Украіна мела найбольшыя поспехі, напэўна. Выштурхнулі расійскі чарнаморскі флот. Вы дапамагаеце выключна Расіі, каб яны маглі бяспечна экспартаваць зерне, сельскагаспадарчую прадукцыю, вырашаць свае эканамічныя праблемы, і яны ёсць. І калійку, што кепска для Лукашэнкі. Другое пытанне, якое яны вырашылі. Украінцы лупяць па нафтазаводах дронамі. Вы это все ведаеце. Дайшла сітуацыя да таго, што нафтапрадукты ў Лукашэнкі закупляюць. Все, давайте не будем бить, значится, по нафтазаводах, там, энергааб'ектах и так далее. Дапаможем Путину ситуацию с продукцией нафты вырашаць эту проблему. Вось вам перамовы. То бок
Трамп дапамагае Пуціну ў адкрытую. Пры гэтым яны гавораць, што за то, што мы Расіі дапамаглі, Украіна, можа быць, увогуле 4 вобласці павінна аддаць. Херсонскую і Запорожскую, дзе ўвогуле зараз большага, украінскія войскі кантралююць гэтыя вобласці. А аддайце нам АЭС украінскія пад кантроль і рэдказямельныя элементы за то, што мы расейцам дапамагаем. Это фантастыка, просто. Адзінае, што вось мяне тут суцяшае, што украінцы это цёртыя калашы ў такіх пытаннях. Тут асабліва не надурыш, так, і на калені гэтых не паставіш. І ўзброеныя сілы Украіны, якія б там ні былі праблемы, элементы там савецкай арміі там і гэтак далей, што яны, узброеныя сілы Украіны мацнейшыя за разам узятыя войскі ўсіх краін Еўразвяза. Это, па-мойму, бясспрэчна, так? Вот такая ситуация вельмі праблемная на сённяшні момант. Але, празрэе Трамп, пабачыце. Яны думаюць гэтымі бізнес-меркамі, не лічаць Расію ворагам, но Расія-то іх лічыць экзістэнцыйным ворагам. Яны не будуць спыняць вайну, вось і все. Трамп ужо выглядае дурнем, і да яго пачне даходзіць, так, ён зменіць стратэгію. Расейцы, дарэчы, гэта разумеюць. Таму што выніка ён все не дасягае ніякога. Пасмешышчам ён робіцца для ўсяго свету. Расейцы памыкаюць гэтым Трампам. І стратэгію амерыканцы зменяць, безумоўна. І таму расейцы зараз рыхтуюць бліцкрыг, все-таки іх змусяць да нейкага там спынення агню і гэтак далей. І яны рыхтуюць бліцкрыг, украінцы пра гэта ведаюць. Значыцца, напад, Сумская вобласць, там ужо каліброўку мясцовасці праводзяць і абстрэлы. Запорожская вобласць, Херсонская вобласць. Каб зрабіць спробу такога сухапутнага калідора ужо не ў Крым, ужо да Прыднестров'я. Но і адхапіць значныя кавалкі Украіны, штосьці захопленае там у Сумскай вобласці, выменяць потым на Запорожскую вобласць. Вось такі рэальны план іхны. Спыняцца яны не збіраюцца, а збіраюцца знішчаць Украіну. Пуцін наўпрост пра гэта гаворыць. На падводнай лодцы нейкі візіт, і для медыяў ён это все гаворыць. Амерыканцы таксама паўтараюць пра крамлёўскія наратывы, выглядаюць дурнямі абсалютнымі. І стратэгію гэту, безумоўна, зменяць. Дык вось, што для Беларусі самае важнае. Зараз, калі расейцы рыхтуюць гэты бліцкрыг, ім крайне патрэбны беларускі плацдарм. Ім крайне неабходна, каб з беларускай тэрыторыі таксама ішоў наступ. Былі абстрэлы, аэрапорты пэўныя, як Зябраўка, яны пад кантролем, у прынцыпе, Расійскай Федэрацыі знаходзяцца. Летакі будуць вылятаць, бамбіць. Ракеты зноўку будуць ляцець. Вот гэтага яны хочуць. Яны хочуць зацягнуць войскі лукашэнкаўскія да ўдзелу ў вайне. Калі не з Беларусі, то дзе-небудзь там у Белгародскай вобласці. Давайце, дапамагайце. І все. І з Беларусі таксама атакаваць для таго, каб украінскія сілы расцягнуць. А можа быць, скарыстаць беларускі плацдарм? Неаднойчы пра гэта казаў. І Юрый Фельштінскі, гісторык амерыканскі, пра гэта кажа, што скарыстаюць для тактычнага ядравага ўдара ці па Ўкраіне, ці ўвогуле па Польшы нават, магчыма, вось тэрыторыі, праз якія паступае заходняя зброя. Каб заразіць эту тэрыторыю, зрабіць такой радыяцыйны буфер, каб не маглі пастаўляць тэхніку. Бо Пуцін перакананы, што без тэхнікі тут украінцы пасыплюцца. Вось такая сітуацыя, вось іхны план. І Лукашэнку не то, што гэты план не падабаецца, для яго это палітычная смерць. Тады, якія там, нават калі ў расейцаў атрымаецца. Но санкцыі з Лукашэнкі здымаць не будуць, ён цалкам падкантрольны і ўвогуле не стане Лукашэнкі. Это для яго на ўсё, канец. Ён будзе абсалютна не патрэбны ўвогуле нікому. І вось гэты момант, калі ён будзе ўпірацца, а вось гэтая пракрэмлёўская хунта, я перакананы, паспрабуе яго ліквідзіраваць. І Лукашенко пачаў дзейнічаць першым, намацваць рынг, як гавораць, і пачаў вось з гэтай Бондаравай. Таму будьце гатовыя, хутка паляцяць галовы па поўнай праграме, бо тут ці лукашэнкаўцаў і Лукашэнку канец, так? Ці знішчаць, ці яны знішчаць вот этих вось пракрамлёўскіх.
Канешне, я не магу ведаць, на чыім баку шалі вагаў. Мяркую, што Лукашенко пралічыў всю эту сітуацыю і рыхтаваўся да яе нейкім чынам. Ну хто можа быць на ягоным баку, апроч службы бяспекі прэзідэнта, так, калі мус пад кантролем у Крымля? Я не ведаю нават на чыім баку Церцель, камітэт дзяржбяспекі. І хто ўвогуле Лукашенку ў этой сітуацыі можа дапамагчы? Ну хацелася б думаць, шчыра прызнаюся вам, што ў Беларусі хаця б сітуацыя двоеўладдзя, што Лукашенко не думаў, што буду такое казаць. Не шут гарохавы, а штосьці насамрэч можа процістаяць гэтым яўна пракрамлёўскім элементам, якія хочуць пераўтварыць Беларусію, так, завершыць анексію. Лукашенку-то ёсць што губляць, так, для сябе, для сваёй сям'і, губляць сваю ўладу. Адчувае ён сябе датычна стану здароўя кепска. Я не ведаю. Цікава, як вы думаеце, можа яшчэ штосьці ў Лукашенка, ці ён ужо нічога не можа? Таму што Сі яму не дапаможа, выглядае. Войскі яны не пашлюць. Ну, на чыім баку сіла, з тымі будзем працаваць. Так зацікаўленая, каб была суверэнная Беларусь для транзіту ў першую чаргу. Каб можна было там уплываць, а не весці справы з Крымлём. Ну, тым не менш, калі ты не можаш, калі ты прайграў. Кітайцы людзі прагматычныя. Еўразвяз Лукашенку не дапаможа. Максімум это будуць міны ставіць на межах і плот будаваць. Тут конь не валяўся ў плане яму дапамагчы. Трамп яму войскі не пашле дапамагаць спецаперацыі праводзіць супраць Вальфовіча. Больш за тое, вы памятаеце меркаванне, не меркаванне, а інсайда Дарна Віедла, эстонская палітыка, які з адной партыі з Каяй Калас, мае сувязі ў Кангрэсе Злучаных Штатаў Амерыкі, дакладна, які гавораць, што перамовы ў Швейцарыі адбываюцца, таемныя перамовы, ну ці адбываліся паміж амерыканцамі і расейцамі. Вы ж не думаеце, што то, што ў медыях паказваюць, это ёсць перамовы і толькі гэта, і все вам карты на стол паклалі. Адбываліся даўно перамовы таемныя. Такер Карлсон 2 разы, аказваецца, быў у Расіі з Пуціным сустракаўся, а не 1 раз. І там абмяркоўвалі варыянт ліквідацыі Лукашэнкі як апошняга дыктатара Еўропы, каб паказаць хоць нейкія пазітыўныя працэсы, якія увесь свет зразумее, а потым яшчэ дакуча і Мадуру, дзейнасць Трампа для піара Трампа. Трамп не будзе дапамагаць. І як бы это смешна не гучала, дапамагчы Лукашэнку можа толькі Украіна, так, на якую адбыўся напад з Беларусі. І Украіна можа быць у гэтым зацікаўленая. Таму можа быць, я скажу вам, вельмі захапляльна, а можа быць і такое, не думаў, што буду такое вяшчаць, што былыя ворагі, я зараз пра нас, пра беларусаў кажу, апынуцца па адзін бок барыкадаў, таму што самы вялікі вораг сядзіць у Крамлі, ну і самы вялікі вораг это пракрэмлёўскія гэтыя халуі, якія хочуць зрабіць з Беларусі Беларусію, і каб увогуле, можа быць, не Беларусі, не Беларусіі, каб увогуле нічога такога не згадвалася, знішчыць нас, толькі не так, як украінцаў, а іншымі метадамі, не вайсковымі метадамі. А потым з гэтага плацдарма беларускага, так, пераўтварыць беларускіх мужчын у гарматнае мяса і пусціць на ўбой. Вось такі іхны план. Таму сітуацыя вельмі пікантная і датычная гэтага Лукашэнкі. Ну што вы думаеце? Чакаю ад вас каментароў, што вы думаеце датычна маіх развагаў. Дарэчы, выявілася цікавая рэч, што YouTube-канал «Пара» не з'яўляецца экстрэмісцкім каналам. І фармальна нават з Беларусі можна пісаць каментары. TikTok-канал прызналі экстрэмісцкім. А YouTube-канал «Пара» ведаю дакладна, што пераходзіў дарогу пэўным людзям з вялікімі зоркамі на пагонах, і працэс быў запушчаны, каб і нас, экстрэмісты, а не прызналі нас экстрэмістамі, не ўключылі ў экстрэмісцкія спісы. І гэта цікава. Таму чакаю ад вас каментароў, каму гэта бяспечна, і да сустрэчы, таму што гісторыя робіцца прама зараз.